Арабскія казкі Лукашэнкі і беларускія грошы схаваныя ў эмірацкіх хмарачосах. Ніхто не хоча ў загон, чаму набор у медычныя універсітэты сёлета праваліўся. І нязгасная памяць пра нашых сяброў і калегаў. Сёння адышла ў лепшы свет пісьменніца Святлана Курс, і роўна 10 гадоў таму ў Киеве забілі Паўла Шарамета. Панядзелак, 20 ліпеня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітае гаспадарства і запрашае на выданне. Гістарычны прарыў гэтак дзяржпрапаганда назвала візіт дэлегацыі арабскага парламенту ў Менск. Аднак міжнародныя эканамісты цвердзяць, што гэтыя парламенцкія мемарандумы аніяк не ўплываюць на рэальную эканоміку і нагадваюць пра фатальны правал Беларусі на арабскім кірунку ды карупцыйныя схемы, паводле якіх скрадзеныя ў беларусаў грошы хаваюцца за эміратскай шырмай. Падрабязней Зміцер Смак. Вся лига арабских государств. Арабскія госці так доўга ціснулі руку Лукашэнку, што той праз пэўны момант ужо спрабаваў перарваць пацісканне. Калі глядзець кадры сустрэчы і слухаць ягоныя заявы пра асабістыя стасункі з шэйхамі, складваецца карцінка сяброўства з нафтавымі манархамі, але па сутнасці ён прымае сваіх геапалітычных ворагаў. Вядучыя краіны арабскага парламенту фактычна ў стане вайны з Іранам, які Лукашэнка адкрыта падтрымаў. А цяпер, пакуль іранцы бамбяць Саудаўскую Аравію, Арабскія Эміраты, Бахрэйн, Кувейт, Катар ды іншыя краіны Блізкага ўсходу, ён кажа, што выступае за мір і прапануе іх прадстаўнікам трактары. Беларусь – это мощная машиностроительная страна с развитым сельским хозяйством. Амаль кожную зіму падчас візіту ў Эміраты ён абяцаў засыпаць персідскую затоку беларускімі трактарамі і харчамі, але ў нядаўніх інтэрв'ю арабскім медыям прызнаў, што магчымыя праекты дасюль не зрэалізаваныя, а выраз егіпецкая бульба ўвогуле стаўся гучным сімвалам фіяска беларускай эканомікі. 10 гадоў таму Лукашэнка прапанаваў прэзідэнту Егіпту, краіны, што таксама ў арабскім парламенце, свой аграрны досвед і тэхналогіі, калі Беларусь закупляла гародніну з гэтай афрыканскай краины. Не дай бог, мы вот через месяц это все вылезет, мы начнем опять есть египетскую картошку, а своей не будут видеть картошки по нормальным ценам, пеняйте сами на себя. У выніку імпорт з Егіпту абмежавалі. Цэны на закуп сваёй гародніны замарозілі. І ў мінулым годзе беларусы ўвогуле засталіся без бульбы, а Лукашэнка чарговы раз абяцае накарміць арабскі свет. Яны не ізаляваныя, у адрозненне ад Беларусі. Для іх адкрыты ўвесь свет, і яны тую ж самую прадукцыю, якая Беларусь ім хоча прапанаваць, яны могуць здабыць дзе заўгодна, хоць у Кітаі, хоць там у Афрыцы, у Лацінскай Амерыцы. Што датычыць арабскіх інвестыцый, у беларускі расследавальскі цэнтр, агенцтва бюро ды іншыя міжнародныя аб'яднанні журналістаў заяўлялі пра карупцыйныя схемы, праз якія так званыя гаманцы Лукашэнкі выводзяць у Эміраты грошы, скрадзеныя ў беларусаў, а потым укладаюць іх у нерухомасць. Не толькі ў элітныя хмарачосы Дубаю. Частка скрадзенага, на меркаванне экспертаў, вяртаецца ў Беларусь пад шырмай арабскіх інвестыцыяў. Прыклад будаўніцтва элітнага комплексу «Паўночны бераг» у Менску, які Лукашэнка нават падтрымаў ільготнымі дэкрэтамі. Грошы, якія насамрэч з'яўляюцца беларускімі і проста будучы прыпаркаваныя там у гэтых юрысдыкцыях, просто такім чынам вяртаюцца назад. Гэтыя краіны і партнёрства з імі патрэбнае больш Лукашэнку, можа быць, чым нават Беларусі, потому што Беларусі, у прынцыпе, не асабліва ёсць што прапанаваць ім. З 2020 года арабскія грошы з беларускімі каранямі сталі часцей хаваць у шкло і бетон элітнай нерухомасці. Пачатак выводу сродкаў з рахункаў супадае з рэакцыяй арабскіх краінаў на фальсіфікацыю прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Тады Лукашэнку павіншаваў з так званай перамогаю толькі Башар аль-Асад, які неўзабаве уцёк з Сірыі. Зміцер Смак, Белсат. Сёлетняя уступная кампанія паказала рэзкае зніжэнне прахадных балаў у медычныя універсітэты. А на асобных спецыяльнасцях конкурс і наогул наблізіўся да аднаго чалавека на месца. Знізіліся патрабаванні да абітурыентаў і на шэрагу іншых спецыяльнасцяў. Пра вынікі прыёму дакументаў на бюджэтнае навучанне. Ірына Драфейчук.
Дзеці спужаліся. Гэтак Міністэрства аховы здароўя растлумачыла сёлетні нізкі конкурс на мэтавае навучанне ў медычныя універсітэты. И изначально подали заявление очень много детей. То есть конкурс по лицам был более 4000, как раз 2 к 1. Но когда детки увидели, что баллы проходные высокие, очень много детей забрало, испугались и забрали свои документы. Колькасць месцаў для мэтавікаў у медычных універсітэтах сёлета павялічылі, як і набор на бюджэтнае навучанне. Платнае ж навучанне скасавалі. Са словаў Андрасюка, такім чынам абітурыентам далі больш шансаў для атрымання медычнай адукацыі. Але чыноўнік не акцэнтаваў увагі на тым, што пасля заканчэння бюджэтнікі маюць адпрацаваць 2 гады па размеркаванні, а мэтавікі – 5. Именно этот фактор принуждения и насилия, невозможность отменить распределительную систему, да, сокращение степени свобод при выборе и так далее, она приводит к тому, что мы видим, что идет снижение спроса, и как бы потребитель начинает искать другие возможности и другие пути получения специальности, особенно в медицине. Сёлета паступіць у медычныя універсітэты Беларусі было прасцей, чымся ў папярэднія гады. Да прыкладу, у тым жа Беларускім дзяржаўным медычным універсітэце розніца з мінулым годам склала ад 40 балаў на лячэбным факультэце да 100 на фармацэўтычным. У садсетках беларусы ўжо адрэагавалі на гэткае зніжэнне. Дык што гэта, я ў гэтым годзе мог у медычны паступіць? Падобна, у гэтым годзе туды маглі паступіць літаральна ўсе. Нешта страшна стала. З такімі баламі каго яны змогуць вылічыць? З такімі баламі ў мой час паступалі ў медкаледжы. Не лепшая і сітуацыя з будучымі педагогамі. Да прыкладу, каб пачаць навучанне на настаўніка матэматыкі, хопіць каля 150 балаў у Мазырскім педагагічным універсітэце. Але ёсць і спецыяльнасці, што карыстаюцца попытам. Паводле Міністэрства адукацыі, конкурсы больш за 5 прэтэндэнтаў на месца на спецыяльнасцях правазнаўства, графічны дызайн, прыкладная фізіка. Есть перспективы, определяющие общими глобальными тенденциями в мире. Да, то есть развитие новых технологий, там требуется вот именно такого рода квалификации, поэтому, скорее всего, потребитель избирает, руководствуется именно этими представлениями, а не представлениями о том, что там какое-то высокое качество образования, которое в этих вузах дается по этим специальностям. Агулам, паводле Мінадукацыі, прыняць на бюджэт плануюць 33 100 чалавек. Дакументы ж падалі ў 1,5 разу больш, амаль 53 000 абітурыентаў. Пры гэтым 6 000 месцаў ужо занятыя мэтавікамі і пераможцамі універсітэцкіх алімпіядаў. Залічэнне на бюджэтнае навучанне завершыцца 27 ліпеня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Абяцалі 1000 рублёў, а заплацілі ў разы менш. Шкаляры абурыліся фінансавым вынікам сваёй працы ў варшанскім лясгасе. Адзін з навучэнцаў распавёў падрабязнасці гэтай гісторыі ў ТРЭЦ. Паводле яго, групу 8 і 10 класнікаў скіравалі ў лясгас, дзе яны меліся палоць пасадкі маладых ялінак. Хлопец апавёў, што даручаны ім занятак быў нялёгкі, да яшчэ і ў спёку плюс 27 і нават плюс 30 градусаў. Пры гэтым тую ж самую ваду падвозілі нерэгулярна. Аднак ані ўмовы, ані прапісаны ў дамове заробак у 339 рублёў замест абяцанай 1000 не адштурхнулі шкаляроў, піша аўтар публікацыі. Фінансавы вынік гэткай падпрацоўкі аказаўся нечаканы. За 3 тыдні ў лясгасе асабіста ён атрымаў усяго 119 рублёў. Са словаў хлопца, пры гэтым аніхто з арганізацый не патлумачыў, як вызначаліся сумы, якія падлеткам выдалі на рукі. Ды нават налічаныя грошы аддалі з затрымкаю. Яшчэ адзін карыстальнік ТРЭЦ напісаў, што ў падобнай сітуацыі атрымаў 110 рублёў заробку ў чачэрскім лясгасе. Пры гэтым дамовы ён не бачыў, а шкаляроў і наагул абвінавацілі ў недастатковай працы. Міністэрства лясной гаспадаркі адрэагавала на абмеркаванне падобных сітуацыяў. З акаунту ведамства пакінулі каментар, што, цытата, «факт – гэта дамова, яе ўмовы, колькасць гадзінаў і аб'ём выкананай працы, а ўсё астатняе – гэта, маўляў, асабістае меркаванне».
Напрыканцы мінулага тыдня з'явілася інфармацыя, што рэзка вырасла колькасць адмоваў у наданні статусу міжнароднай абароны беларусам у Польшчы. Паводле звестак мясцовых органаў улады, у чэрвені больш за палову пастановаў былі адмоўныя. У іх пазначана, што надаць статус не могуць, бо паводле польскіх чыноўнікаў рэпрэсіі ў Беларусі зменшыліся. Сітуацыю для нашага тэлеканалу пракаментаваў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Я попросил сустрэчу з намеснікам міністра унутраных спраў Польшчы, які адказвае за міграцыйную палітыку, і маю пацверджанне правядзення гэтай сустрэчы 28 ліпеня. І спадзяюся, што сустрэча адбудзецца, і галоўная тэма гэтай сустрэчы менавіта будзе палітыка ўрады Польшчы, магчымай змены ў гэтай палітыцы, што тычыцца аб наданні статуса міжнароднай абароны. Да замежных навінаў кадравыя змены ў Вялікай Брытаніі. Прэм'ер-міністрам краіны афіцыйна стаў Энді Бернем. Сёння падчас сустрэчы з Чарльзам III у Букінгемскім палацы ён прыняў прапанову манарха сфармаваць новы ўрад. Ну і гэткім чынам Бернем стаўся чацвёртым прэм'ер-міністрам пры каралі, які правіць з 2022 года. У сваёй першай прамове на Даунінг-стрыт 10 новы кіраўнік ураду выказаўся пра змены ў ва ўнутранай палітыцы Вялікай Брытаніі. Мы перадамо частку ўлады адсюль у кожны куток краіны, каб мясцовыя супольнасці маглі зрабіць больш. І дзякуючы гэтаму мы пабудуем новую эканоміку, у якой жыццёва неабходныя паслугі зноў апынуцца пад больш моцным грамадскім кантролем і стануцца для вас больш даступнымі. Таксама Энді Бернем заявіў, што плануе вярнуць давер грамадзянаў да ўлады і прэзентаваць захады для зніжэння кошту жыцця ў краіне. Што да вонкавай палітыкі, то Бернем анансаваў свае першыя званкі прэзідэнту ЗША Дональду Трампу і прэзідэнту Украіны Владзіміру Зеленскаму. Чаго агулам чакаць ад Вялікай Брытаніі на міжнароднай арэне пры новым кіраўніку ўраду, мы запыталіся ў палітолага Алеся Лагвінца. Внешняя политика Великобритании моцна не зменится. Принаймні, то, что тычыцца нашага рэгіёну, калі ўжо анансавана, што адна з першых сустрэчаў тэлефонных размоў будзе з прэзідэнтам Зеленскім. Таксама вядома, што яшчэ як мэр вялікага Манчестэру Энді Бернем моцна заангажаваўся ў падтрымку Украіны, украінскіх уцекачоў. Вядома, што Энді Бернем публічна крытыкаваў Брэкзіт, і, можа быць, ён не будзе настолькі асцярожна ставіцца да навязвання новых кантактаў, стварэння новых, можна так сказаць, мадэляў узаемадзеяння з еўрапейскім звязам, чым ягоны папярэднік. Былы палітычны вязень Максім Знак прыехаў на віленскую акцыю «Варта святла», каб як ужо вольны чалавек зняць плакат на сваё падтрыманне. Гэты плакат павесілі ў 2023 годзе насупраць беларускай амбасады ў літоўскай сталіцы, пакуль Знак быў за кратамі. Акцыю наведала і нашая здымачная група. Калі пабачыў гэты плакат, эмоцыі такія, ведаеце, розныя. Но з аднаго боку разумееш, што пры цябе такім чынам клапоціцца, і што гэта вісіць у цэнтры Вільні. Гэта ў нейкім сэнсе натхняе, але разумець, што ты з'яўляешся прыкладам катаванняў, гэта не натхняе аніводнага разу. Таму я рады, што гэты плакат можна зняць. Мне здаецца, што калі чалавек пачынае адчуваць сябе героем, ён бронзавее, і нічога добрага за гэта не атрымляецца. Я пакуль яшчэ пажыву нармальным чалавекам. Пайшла з жыцця Святлана Курс, беларуская пісьменніца, лаўрэатка літаратурнай прэміі Ежы Гідройца. Пра гэта паведаміла сям'я спадарні Святланы, ёй было 54 гады. Апошні год пісьменніца змагалася з цяжкай хваробаю. Летась у яе выявілі рак на позняй стадыі з метастазамі. Святлана Курс пісала пад псеўданімам Ева Вежнавец. Яна аўтарка 2 кніг «Шлях дробнай сволачы» і «Па што ідзеш воўча». За апошнюю, ў 2021 ёй уручылі прэмію імя Ежы Гідройца. Белсат выказвае шчырае спачуванне родным і блізкім
Святланы Курс. Света, ты назаўсёды ў нашых сэрцах. Памятаем і любім цябе. Тым часам 20 ліпеня смутная дата яшчэ і таму, што гэта сёлета 10-я гадавіна забойства беларускага журналіста Паўла Шарамета. Ён загінуў папросту на Кіеўскай вуліцы ў выніку выбуху аўта, якім кіраваў. Нават праз 10 гадоў вінаватых у ягонай смерці афіцыйнае следства гэтак і не выявіла. Гомель пасля залеваў на мінулым тыдні зноўку ператварыўся ў гэткую Венецыю. Сёння ў абласным цэнтры прайшоў халодны фронт у суправаджэнні навальнічнай залевы. Бачнасць пры гэтым знізілася да 800 метраў. Залева затапіла прынамсі вуліцу Дворнікава. На праблемны ўчастак вывелі гарадскія службы са спецтэхнікаю, каб адпампаваць вадой і прачысціць ліўневыя каналізацыі. Праз падтапленне часова змянялі рух тралейбусаў. Гэткая сітуацыя адбылася і на Палескай. Бяды нарабіў і моцны вецер. Гэтак на вуліцы Барыкіна стыхія паваліла дрэва на аўта. Заўтра імавернасць ападкаў захаваецца. Белгідрамет абвесціў на 21 ліпеня жоўты ўзровень небяспекі. Паводле сіноптыкаў, месцамі па краіне чакаюцца навальніцы, удзень моцныя дажджы і шквалісты вецер парывамі 15-20 метраў за секунду. Прэзідэнт ЗША, прэм'ер-міністр Іспаніі, лідары Мексікі і Канады, а таксама кіраўнік ФІФА. Палітыкі, знаныя асобы і папросту футбольныя заўзятары сабраліся ў Іст-Радэрфардзе, штат Нью-Джерсі, на MetLife Stadium, дзе прайшоў фінальны матч 23 чэмпіянату свету па футболе. Тэму працягне Ян Федарович. Іспанскія заўзятары святкуюць. Іхная зборная здабыла перамогу на чэмпіянаце свету па футболе. Гэта другі ў гісторыі трыумф пірэнейцаў на мундыяле. Першы адбыўся ў 2010-м. У фінальнай гульні іспанцы сустракаліся з аргентынцамі, з-за якіх меркавана свой апошні матч на чэмпіянатах свету праводзіў легендарны Ліёнель Мессі. Зрэшты, і ён не дапамог. Лацінаамерыканцы нават ні разу не ўдарылі па браме супернікаў у асноўны час. Затое вызначыліся надзвычай грубаю гульнёю. Матч яны скончвалі ў меншасці. Суддзя выдаліў Энсу Фернандэса. Кульмінацыя ж наступіла ў дадатковы час. На 106-й хвіліне адзіны гол у сустрэчы правёў форвард Ферран Торес. Чэмпіён. У дадатковы час трэба было толькі нагадаць гульцам, што яны ўсё робяць правільна, што мы кантралюем матч. Але ў фінале супраць такога суперніка, як Аргентына, адна памылка можа ў любы момант каштаваць прапушчанага мяча. Мы захавалі інтэнсіўнасць і канцэнтрацыю да фінальнага свістка. Разынкаю фіналу сталася музычнае шоу ў перапынку. Дзеля гэтага перапынак нават упершыню падоўжылі да 30 хвілінаў. Перад гледачамі выступілі ў тым ліку Мадонна, Шакіра, Джастын Бібер, гурты BTS і Coldplay. Чэмпіянат свету 2026 упершыню прайшоў адразу ў 3 краінах – Канадзе, Мексіцы і ЗША. Ён стаўся самым наведвальным у гісторыі. За гульнямі на стадыёнах назіралі блізу 7 мільёнаў асобаў.
Ліку асобаў, якія назіралі за двубоем Іспаніі і Аргентыне па ўсім свеце, пакуль няма, аднак ёсць верагоднасць, што будзе пабіты рэкорд мінулага мундыялю. Тады за фіналам сачылі болей за 1,5 мільярда чалавек. Шмат дзе заўзятары збіраліся разам, каб паглядзець цяперашні фінал. Гэтак у Менску на стадыёне «Дынама» больш 20 тысячаў гледачоў назіралі за гульнёй на вялікіх экранах, а ў Варшаве зладзілі беларускамоўны прагляд на амаль 400 чалавек. Ян Федорович, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую мы сёння правядзем разам з Віталем Бабіным. Вітаю, сёння задаемся пытаннем, наколькі моцная падтрымка менскага рэжыму існуе ў арабскіх краінах і што можа прапанаваць Беларусь гэтым дзяржава. Запрашаем. Ну і таксама аднолькавае пытанне і вам, гаспадарства, і нашаму эксперту задаем у нашай апытанцы. Гаспадарства, працуем у жывым эфіры. Віталь Бабін і Валерый Руселік разам з вами у студыі Белсат. Сёння у нас апытанне таксама традыцыйнае датычыць таго, як выбудоўвае Беларусь свае стасункі з іншымі дзяржавамі, у дадзеным выпадку з арабскімі краінамі. З арабскімі краінамі пра іх пагаворам неўзабаве. Тут з розных бакоў можна падыходзіць пра тое, чым Беларусь насамрэч можа быць цікавая арабскаму свету. Ну а таксама чым арабскі свет цікавы Беларусі. Ёсць некалькі варыянтаў адказу. Адзін з іх не прагаласавалі на гэты момант. Ведаеш, які? Што там шмат дэмакратыі. Пакуль што 0 там варыянтаў. Шмат нафты. Вось, это адзін з варыянтаў. Там шмат нафты, ёсць варыянт, там шмат грошай. Ну і ёсць варыянт, які, дарэчы, на другім месцы па папулярнасці, што не такі цікавы гэты арабскі свет Беларусі. Калі ласка, галасуйце. Будзе цікава параўнаць вашыя адказы з меркаваннем нашага эксперта. Ну і, уласна, абяцанне заваліць персідскую затоку беларускімі трактарамі і бульбаю, прапановы продажу айчыннай медыцыны і геапалітычныя парады. З гэтай павесткаю прайшла сустрэча дэлегацыі арабскага парламенту з Лукашэнкам у Менску. Пра што яшчэ вялося ў Палацы Незалежнасці, раскажам у скароце. Афіцыйную падставою для візіту сталася падпісанне мемарандуму пра супрацу паміж нацыянальным сходам Беларусі і арабскім парламентам, заканадаўчым органам Лігі арабскіх дзяржаваў. У склад дэлегацыі на чале з Мухаммедам Ахмедам Аль-Ямахі ўвайшлі прадстаўнікі Егіпту, Лівіі і Іорданіі. Пасля протакольных усмешак Лукашенко хутка перайшоў да звыклай прэзентацыі беларускіх тавараў. Беларусь – это мощная машиностроительная страна, несмотря на свои размеры, с развитым сельским хозяйством, медициной, образованием, фармакологическим производством и другими направлениями. Но если нужно глубже вам погрузиться в возможности Беларуси, мы с удовольствием вам покажем и расскажем. Не абышлося і без маштабных парадаў. Лукашенко прапанаваў арабскім краінам зрабіць высновы з канфлікту паміж ЗША і Іранам, менш арыентавацца на багатыя сусветныя дзяржавы і перакіроўваць рэсурсы на роўнавялікія краіны, напрыклад, як Беларусь. Историк Евген Красулин в нашей студии. Добрый вечер, господа Евген. На початок хотели попросить вас патлумачыць нашим гледачам увогуле, что это за парламент арабских краінаў, чым ён займаецца, наколькі ён уплывовы увогуле ў гэтым рэгіёне. Ну, ідэя гэтага парламенту ўжо колькі 20 гадкоў з лішкам. У 2005 перайшлі да практычнага ажыццяўлення гэтай ідэі. Ён фармуецца з чальцоў парламентаў краінаў, якія ўваходзяць у арабскую лігу, лігу арабскіх дзяржаў. Это 22 краіны, кожная дэлегуе 4 чалавекі, не абірае. Гэта людзі са складу ўжо нацыянальнага парламенту, прызначаюцца туды, то бок выбараў няма у гэты парламент у адрозненні ад еўрапейскага. І фактычна вось 4 на 22, 88, калі я арыфметыку памятаю,
Вось гэтыя 88 чалавек, уласна кажучы, займаюцца чым? Асноўная іх роля, нягледзячы на тое, што ў літаратуры можна сустрэць, што гэта там заканадаўчы орган, не, нічога блізка няма, ніякіх інструментаў, скажем, імплементацыі рашэнняў, якія яны прымаюць, няма, то бок яны не могуць ажыццявіць тое, што яны вырашаць. Яны выпрацоўваюць у асноўным рэкамендацыі. Вось гэта як у піратах Карыбскага мора, гэта самы кодекс пірацкі. Гэта не правілы, гэта рэкамендацыі. Вось тут тое ж самае. Фактычна гэта такі дыпламатычны орган, які ні да чаго не абавязвае. Вось яны ездзяць. У асноўным яны ўсё ж такі займаюцца выпрацоўкай нейкіх унутраных рэзалюцыяў, зноўку рэкамендацыяў, нейкіх выказванняў там ці агульнай пазіцыі, што вельмі рэдка бывае у такім бурлівым свеце Блізкага ўсходу. І калі казаць пра знешнюю палітыку, там ужо за межамі арабскіх дзяржаў, гэта ў асноўным вось такія паездкі, візіты, падпісанне мемарандумаў зноўку, за якімі нічога не стаіць практычнага, бо зноўку не могуць яны гэтага вырашыць. Тое, што ляжыць у практычнай плоскасці, гэта ўсё на кожнай канкрэтнай дзяржаве, якая ўваходзіць у Лігу арабскіх дзяржаў, і адпаведна дэлегуе сваіх людзей у арабскі парламент. Гэта такая больш іміджавая паездка на карысць як бы менскага рэжыму, што да нас. Так, дэманстрацыйная такая вось, што мы паважаем Александра Егорыча, вось падпісваем з ім штосьці. Ён там кажа, падаецца, ён казаў пра практычную плоскасць, там загорнута это было у фармулёўцы ягонай. Практычнае вымярэнне ў супрацу з Беларусю. Вось, ну супер, гэта таксама трэба ўжо складаць, уласна кажучы, лексікон такіх выразаў, за якімі нічога не стаіць, вучыць за тое. Вось, так што гэта выключна такая дыпламатычная з'ява, якая дапамагае Лукашэнкі трымаць, скажем так, свой імідж як чалавека запатрабаванага на міжнароднай арэне. Спадар Евгений, все ж мы цудоўна ведаем Лукашенко як чалавека, якому он, канешне, любіць пагаварыць, але без грошай вялікае натхненне ў яго гаварыць як бы няма. Мы таму сёння задаемся такім пытаннем з дапамогай нашых гледачоў, ім паабяцалі, што адрасуем гэтае ж пытанне вам. Чым арабскі свет можа быць цікавы Беларусі, таму што калі мы гаворым, мемарандумы, дэкларацыі, все-таки гэта не тое. Ёсць некалькі варыянтаў адказу, там шмат грошай, все-таки спадзяецца Лукашенко штосьці дзесьці. Там шмат нафты, напрыклад, правда, куды яе цягнуць. Там ёсць яшчэ варыянт, там шмат дэмакратыі. І ёсць варыянт, што ён не цікавы, некаторыя нас гледачы папраўляюць, што Беларусі сапраўды не цікавы арабскі свет, ён цікавы персанальна Лукашэнку. Магчыма, маецца на ўвазе вось гэтай схемы, дзе можна схаваць грошы, дзе адмыць грошы, на вашу думку. А сапраўднай версіі тут, я так разумею, няма. Расія гэта ледакол, уласна кажучы, вось усіх гэтых дыпламатычных прарываў лукашэнкаўскай дыпламатыі, у тым ліку і на Блізкім усходзе. Бо Расія, яна, скажем так, здаўна ўжо спрабуе выбудаваць адносіны з краінамі Затокі, і з арабскімі краінамі, і з Лігай арабскіх дзяржаў. І, падаецца, нават атрымліваецца. І вось, дарэчы, тут мы можам сколькі заўгодна там гадаць, што Лукашенка, якія інтарэсы там, ці каровак туды прадаваць, ці наадварот адтуль рыбку весці, ці хутчэй за ўсё, калі паглядзець на інвестыцыі, вось інвестыцыі даволі значныя ў некаторыя арабскія краіны з Беларусі, адкуль узяліся. Можна вось гіпотэзу вылучыць, што гэта, тое, як у нас кажуць, сямейныя грошы. Вось што там банкаўская сістэма, яна лагодная да такіх рэжымаў, як лукашысцкі, і гэты рэжым можа там прыхаваць свае грошыкі, там рассаваць па розных інвестыцыйных шчылінках, вось і потым шукайце, панове. Вось гэта, но у рэчаіснасці, конечно, як я ўжо казаў, Расія. У першую чаргу гэта Расія, якая з вялікай сімпатыяй ставіцца да арабскіх дзяржаў. Арабскія дзяржавы, адказваюцца ўзаемнасцю часткова. Вось зноўку, калі паглядзець гісторыю фінансавых адносінаў, інвестыцыяў паміж Расіяй і той жа Саудаўскай Аравіяй, там можна пабачыць абяцанне былі, колькі там, 12 год таму, злішкам 12,
вялікія пляны інвестыцый. Высветлілася, што не, штосьці Саудаўская Аравія не разбеглася інвеставаць у Расію. І тут таксама такая ж сітуацыя, як і з Беларусій падобна. Арабскія краіны, калі грошы выдзяляюць на тую ж Расію, яны імкнуцца іх выдзеліць сумесным прадпрыемствам на сваёй тэрыторыі. Не аддаваць вось у гэтую расійскую бездань, а каб гэтыя грошкі былі ў іх. Вось, можа, з Беларусі тое ж самае. Ці азначае гэта, што, па сутнасці, дэлегацыя прыехала паразмаўляць з расійскім крамлёўскім васалам, і, адпаведна, пытанне тады, чаму б Крамлю наўпрост не гаварыць, все-таки, прасцей самім дамовіцца, без пасярэднікаў? Не, чакайце, васалу таксама патрэбен прамоушн. Пра што б мы з вамі тут сядзелі і размаўлялі? І на што б глядзелі нашы гледачы? Вось тут прыгожая карцінка. Сидзіць Лукашенко, сядзяць шэйхі, аўтарытэтныя паважаныя людзі, і ён у такой невялікай кампаніі, але вельмі пажонтнай. І вось гэта тая цудоўная карцінка, якая, уласна кажучы, прадаецца. Вось у тым ліку нам. Мы глядзім на яе, мы прыходзім абмяркоўваць, а што там стаіць за гэтым усім? А стаіць там вельмі мала чаго. Стаіць вось менавіта гэтая карцінка. Стаіць спроба рэжыма паказаць, як ён зноўку запатрабаваны на міжнароднай арэне. Паказаць, як ён вучыць шэйхаў, з якімі краінамі мець справу, з багатымі гэтымі ўсімі там усялякімі еўрапейскімі звязамі, Вялікай Брытаніі неданоша будзе прыгадана, Злучаныя Штаты, не дай Бог. Вось трэба інвеставаць у будучыню. І цікава наконт будучыні, вось, дарэчы, зноўку, калі сочыш за гэтымі ўсімі стасункамі, там, мемарандумамі, тэмамі гэтых мемарандумаў з блізкаўсходнімі краінамі. У тым ліку, вось, у Аман запусцілі просты рэйс з Менску самалётны. Безвізавы рэжым. Безвізавы рэжым дзеля таго, каб медычны турызм развіваўся. Слухайце, ну, вы паглядзіце, што адбываецца з медыцынай у Беларусі. Перш за ўсё з адукацыяй медычнай. Вось, падаецца... Акурат у нас сюжэт быў. Вось, гэтая кампанія... Скасавалі платнае аддзяленне. Гэта катастрофа для будучыні. І не істотна, што там для шэйхаў будзе, яны знойдуць сваю медыцыну. Для нас гэта катастрофа. Вось, і, адпаведна, пад гэтыя кадры паказваюць, не паказваюць дакладней, што адбываецца ў нас, што нас чакае, нават пасля змены рэжыму. Вось гэта, канешне, куды больш істотная для нас тэма, і такая жыватрыпешчушчая, чым візіт вось гэтай дэлегацыі з вельмі шаноўнай арганізацыі парламент арабскіх краін. Давайте яшчэ паслухаем меркаванне эканаміста Алеся Чайчыцы на гэты конт і вернемся да размовы. Беларусі, у прынцыпе, не асабліва ёсць што прапанаваць ім. Беларуская эканоміка дастаткова маленькая, Беларусь не можа быць інвестарам туды. У Беларусі няма тавараў, якія ім былі так ужо патрэбныя і якія яны не маглі больш выгадна і больш якасна набыць дзесьці яшчэ. Таму, хутчэй за ўсё, тут некія такія... Яго прымаюць як дарагога госця, таму што ён прывёз грошы, і гэтыя грошы ягоныя. Ну, гэта тое, што выглядае як бы з паведамленняў СМІ, тое, што там афіцыйна не пацверджана, і гэта на ўзроўні такіх версій і спекуляцый, але гэта рэалістычны варыянт. Называць гэта адмытыя ці неадмытыя грошы, там, я не бяруся судзіць, але што гэта могуць быць грошы, якія насамрэч з'яўляюцца беларускімі і проста будучы прыпаркаваныя там у гэтых юрысдыкцыях, проста такім чынам вяртаюцца назад. Гэта цалкам рэалістычна. Такая схема, яна часта практыкавалася там і з Кіпрам, і з Нідерландамі, калі казаць пра там іншыя постсавецкія краіны, што сапраўды вось некая пэўная бяспечная юрысдыкцыя, дзе бяспечна трымаць грошы і потым укладаць іх там адпаведна кудысьці яшчэ. Ну і ў працяг меркавання Алеся Чайчыца, чым Беларусь можа быць цікава арабскаму свету, тому што тут, прынамсі, варыянтаў тэарэтычна навалам. Гэта, як і сам Лукашенко падкідвае, тут і медыцына згадана ўжо, і гэтыя трактары. Таксама можна згадаць гісторыю пра тое, як Лукашенко раздаваў землі пад паляўнічыя угоддзі, а ўлічваючы яшчэ, што з вадой у свеце сітуацыя, асабліва ў тым рэгіёне, ўсё горш і горш, а тут такія адкрытыя абдымкі і для узбекаў, і для пакістанцаў, чаму яшчэ і не для арабаў, і так далей. Шмат варыянтаў. І ўсё-такі
ваша думка, чым сама Беларусь можа быць цікавая? Потому что вось, я выбачаюся, потому что мне все-таки здаецца, адмываць грошы на 22 дзяржаўныя краіны, ну хіба што Лукашенко все-таки не накраў такія аб'ёмы, каб зацікавіць усіх. Можа быць, но тут зноўку я супраць таго, каб уяўляць гэтыя краіны, хоць 22, хоць Аман, хоць Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, як такую чорную дзірку сусветнай банкаўскай сістэмы. Яны, уласна кажучы, жывуць па правілах. Яны жывуць у свеце. Аб'яднаныя Арабскія Эміраты даволі моцна скарацілі сваю супрацу з расійскімі бізнесамі за апошні год. Праз тое, што, уласна кажучы, яны выклікалі пільную ўвагу з боку міжнародных вось гэтых інстытутаў і інстытуцыяў, арганізацыяў, не толькі міжнародных, нацыянальных некаторых моцных арганізацыяў таксама. І яны не хочуць проста мець канфлікт з гэтымі інстытуцыямі, арганізацыямі, краінамі. Таму ну, нельга казаць, што ўжо ось Лукашенко прыехаў там адмываць свае грошы, зноўку хаваць, што не выключае зусім гэтую версію. Мы ўжо з вами закраналі гэтую гіпотэзу. Ну, гэта, прынамсі, адна з... І так, што яшчэ? Вось яшчэ, я ўжо казаў, Расія. Расія просіць, каб давайце вы майго вось тут хлопчыка, таксама запрасіце, ён на зэдлік стане верш к вам прачытае, усё будзе цудоўна, у лепшым выглядзе, вось толькі вы яго прывучайце, калі ласка. У астатнім, што тычыцца вось вады, зноўку закранаем будучыню, як і медыцыну. Ніхто не бачыў гэтую самую праекцік захоўвання адкідаў ядравых. Вось пачытайце гэты праекцік, лепш са спецыялістам. Сергей Бессараб. Вельмі паверхнасна, хоць ён вось цудоўна ён зачапіў гэтую тэму. І, уласна кажучы, гэтая тэма паказвае, што пройдзе пэўны час, і ніякай вады ў Беларусі не будзе. Гэта будзе чыстая атрута. Вось атручаная гэтымі самымі радыенуклідамі, якія ўсё роўна праз гэтыя ўсе пабудовы прасачыцца ў глебу, і не толькі будуць беларускія рэкі атручаны. І тут вельмі сур'ёзна. Гэта зноўку, гэта не прыезд дэлегацыі арабскай у Беларусь. Гэта пытанне бяспекі будучай Беларусі і суседніх краін таксама. Так што тут вось зноўку пад гэтымі тэмамі можна схаваць вось такія праблемы. І прычым праблемаў такіх вось проста да халеры. І тое, што вось прыязджаюць і там ну адразу бежыш па спісе гэтых тэмаў, адукацыя, здароўе, турызм, наконт трактароў у персідскай затоцы, там катараў гэта корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі копіць, каб запрудзіць гэтую самую затоку. Там не патрэбныя беларускія трактары, ўсё ж такі там высокая канкурэнцыя, сродку ў іх ёсць на лепшыя механізмы. Вось, так што ну, застаецца толькі карцінка палітычная, якую можна прадаць. Ну і, канечне, як, скажам так, фон, гэта размова пра інвестыцыі, практычную плоскасць, продаж там, не ведаю, малака, мяса. Зброя можа быць? Зброя можа быць? Ну, за грошы, якія маюць арабскія краіны, можна набыць што-небудзь лепей. Ну, Лібія, мы ведаем, там асобнае пытанне, гэта Хафтар і ягоная армія, якая даўно мае дапамогу з боку Беларусі. Падаецца, адзін прадстаўнік Лібіі ёсць у гэтай дэлегацыі. Вось, ну там, правда, зноўку, там краіна ўсё ж такі падзелена, хоць грамадзянская вайна суцішылася, но краіна падзелена. І такім чынам, вось, ну, фактычна нават па зброі, вось як паказвае практыка украінскай вайны, Беларусь адстае. Тое, што яна можа прапанаваць, гэта не тое, што цяпер можа зацікавіць. Спадар Евген, напэўна, яшчэ адно невялікае пытанне. Ці гатовыя нейкія з гэтых краінаў, на ваш погляд, у будучым прытуліць сям'ю Александра Лукашэнкі і самога Лукашэнку, ну, на выпадак, калі яму давядзецца ўсё ж такі з'язджаць з Беларусі? Ну, я не думаю, што гэтыя краіны ў гэтым так моцна зацікаўленыя. Ці, скажам, тыя краіны, якія пагадзяцца, што ў гэтым будзе зацікаўлены сам Лукашенко, калі Сомалі яму прапануе прытулак, ну, не ведаю. Можа, канечне, ён будзе спадзявацца, што там згубіцца дзе-небудзь вось за гэтым усім шумам, які ў Сомалі адбываецца, што яго там не знойдуць. Ну, хутчэй за ўсё знойдуць. Усё ж такі шарык круглы. І цяпер гэта ўсё ж такі не сярэдзіна 20-го стагоддзя, калі там нацысты беглі
у Латинскую Америку, и там их трудно было знайсці, ці зноўку Падмаскоўе навошта ў Латинскую Америку. Там яшчэ цяжэй знайсці. Ось такіх опцыяў, я страшуся, не прапануе свет для хлопцаў кшталту Александра Горыча. Ну, Ростов, здаецца, пакуль што не закрывае свае дзверы. Яго яшчэ не бомбілі расійскія гэтыя самыя сродкі супрацьпаветранай абароны. Уважліва сочым. Уважліва. Пытанне заканчэння самой вайны. Дзякуй вам, спадар Евгенія, за гэтую размову. Евген Красулін, кандыдат гістарычных навук і эксперт у нееўрапейскіх цывілізацыях, быў у нашай студыі. Сёння акурат спаўняецца 10 гадоў з дня забойства ў Кіеве журналіста Паўла Шарамета. Гэтая дата перасекаецца з яшчэ адною незагойною раною справаю Георгія Гангадзе, украінскага журналіста, чыё жыццё абарвалі больш за чвэрць стагоддзя таму. Пра незавершанае пакаранне і тое, як працягваць супольную справу насуперак усяму, глядзіце ў нашым эксклюзіўным інтэрв'ю з жонкаю забітага журналіста Міраславаю Гангадзе. Ёсць даты, якія выміраюцца не проста гадамі, а маштабам стратаў і непакараным злом. Сёння мы азіраемся на дзве страшныя вехі. 10 гадоў таму ў цэнтры Кіева быў дэманстратыўна падарваны аўтамабіль беларускага журналіста Паўла Шарамета. І ўжо амаль 26 гадоў мінула з моманту выкрадання і забойства заснавальніка украінскай праўды Георгія Гангадзе. Два бліскучыя прафесіяналы, журналісты з вялікай літары, чые імёны сталі сімваламі змагання за свабоду слова. Сёння мы гаворым з чалавекам, якая ведае цану праўды і гэтага болю, як ніхто іншы. Наша гостя, выбітная журналістка і голас Украіны на міжнароднай арэне Міраслава Гангадзе. Спадарня Міраслава, вітаю вас. Вітаю, глядачі. Вашага мужа Георгія Гангадзе выкралі і забілі ўжо амаль 26 гадоў. І вось таксама яшчэ адна сумная дата. 10 гадоў таму быў падарваны выбітны беларускі журналіст Павел Шарамет. Калі вы сёння азіраецеся вось на гэтыя две трагедыі, на вашу думку, што іх аб'ядноўвае? Я думаю, што іх аб'ядноўвае найперш любоў да свайго народу, любоў да журналістыкі, адданасць гэтай справе. Яны абодва былі вельмі яскравымі асобамі і імкнуліся рабіць усё, што было ў іхных сілах, каб расказаць людзям праўду пра грамадства, пра жыццё, даць разуменне гэтага грамадства. І, вядома, яны змагаліся супраць узурпацыі ўлады, супраць карупцыі. Гэта, насамрэч, дзве галоўныя рэчы, якія іх аб'ядноўвалі. І яны былі проста добрымі людзьмі, выдатнымі мужчынамі, вельмі блізкімі ў сваіх каштоўнасцях. Ну, вось ёсць такі цікавы момант. Маці Паўла Шарамета казала, што ён нарадзіўся з працягнутай наперад рукой, таму ён як бы не мог быць абыякавым, ніколі не маўчаў, і вось такім самым быў Георгій. Вось як вы думаеце, чаму менавіта такія людзі, якія вельмі любяць жыццё і любяць прафесію, становяцца ўрэшце мішэнямі? Такіх людзей няшмат. Гэта людзі, якія не баяцца. Яны не маюць пачуцця страху, і для іх прынцыпы і адданасць прафесіі вельмі важныя. Несці сваю місію для іх таксама надзвычай важна. Таму яны часта трапляюць у складаныя сітуацыі. Вядома, журналістыка заўсёды рызыкоўная справа. Але такіх людзей, якія не маюць страху, няшмат. Я ведаю, напрыклад, што такая была Ганна Паліткоўская ў Расіі, якую забілі. Такі быў Георгій, такі быў Павел. Яны ставяць свае прынцыпы і сваю місію вышэй за страх за ўласнае жыццё. Менавіта гэта іх і аб'ядноўвае. Вось мы добра памятаем, калі здарылася вось гэтая трагедыя з Георгіем, яна вельмі ўзрушыла украінскае грамадства і ўвогуле грамадства ўсяго нашага рэгіёна. І тады здавалася, што вось пасля тых падзеяў, якія там адбываліся, што такое больш паўтарыцца не можа. Аднак праз 16 гадоў у самым цэнтры Кіева падрываюць аўтамабіль з Паўлам Шараметам. Скажыце, калі ласка, ці існуе бяспека для журналіста ва ўкраіне сёння, ці яе ўсё ж такі там і ніколі не было?
Журналістская прафесія небяспечная не толькі ва ўкраіне, яна небяспечная ва ўсім свеце. Калі казаць пра Георгія, то ў ягонай справе ўсе выканаўцы гэтага злачынства былі пакараныя. Гэта заняло больш за 20 гадоў майго жыцця, каб давесці справу до судовых працэсаў і прысудаў. Гэта быў вельмі складаны працэс. У сітуацыі з Паўлом я згадваю, што апошні раз бачыла яго менавіта на пахаванні Георгія. Ён стаяў з вянком ад украінскай праўды. Было вельмі шмат журналістаў, вельмі шмат людзей, і мы адчувалі сябе не вельмі комфортна. Ён тады сказаў: «Давай, стой тут». І фактычна імкнуўся нас абараніць. Журналістыка складаная справа. І тут вельмі важна, каб такія справы былі расследаваныя і даведзеныя до конца. Я вельмі спадзяюся, што расследаванне справы Паўла Шарамета таксама будзе даведзенае до конца. Але ў любых справах адносна забойстваў палітыкаў ці журналістаў павінен быць нехта, хто будзе чэмпіёнам гэтага працэсу. Чалавек, які разбіраецца ў юрыдычным працэсе і ўвесь час штурхае справу наперад. Таму што ўлада, як правіла, не хоча расследаваць такія справы. І тады застаюцца толькі калегі або родныя, якія могуць прымушаць уладу працягваць расследаванне. У справе Георгія мне ўдалося звярнуцца ў Еўрапейскі суд правоў чалавека. Яго рашэнне было важным не толькі само па сабе, а таму, што праз гэты працэс мы змаглі і далей прасоўваць справу. Прымушаць украінскую ўладу нешта рабіць. На жаль, я не маю інфармацыі, якая цяпер сітуацыя ў справе Паўла Шарамета і на якой стадыі цяпер следства. Ну, вось у гэтым адказе вы сказалі такую вельмі важную рэч. Я хацеў бы за яе зачапіцца, што у справе Георгія былі пакараныя выканаўцы. Можаце, калі ласка, патлумачыць беларускаму гледачу тыя, хто гэта замаўляў, што з імі і чаму справа не пайшла далей. І адразу ўжо тады задам і наступнае пытанне. Я калісьці для выдання «Гордон» браў інтэрв'ю выбітнай беларускай журналісткі Светланы Калінкінай, і яна тады звярнула такую увагу, што вельмі здзівілася, калі падарвалі машыну з Паўлам, што гэта украінскія ўлады ў той момант адразу не кваліфікавалі як тэракт. Вось таксама пытанне, чаму? Калі казаць пра справу Георгія, то я кажу пра выканаўцаў, бо менавіта да гэтага выніку нам удалося давесці справу. Генерал-муз Украіны Пукач цяпер адбывае пажыццёвае пакаранне. Ён атрымаў пажыццёвы прысуд. Яшчэ 3 працаўнікоў міліцыі былі пакараныя за забойства Георгія. Частка з іх ужо адбыла свае тэрміны, нехта памёр у турме. На момант завяршэння гэтай часткі справы пракуратура падзяліла яе на дзве: справу адносна выканаўцаў і справу адносна замоўцаў. З аднаго боку мы пагадзіліся на гэта, бо было важна, каб хаця б частка справы была даведзеная да прысуду. Але ў справе замоўцаў мы так і не атрымалі ніякай інфармацыі. Насамрэч, гэтая справа практычна засакрэчаная. Я нават не бачыла і не чытала матэрыялаў адносна замоўцаў. Мы разумеем, хто мог быць замоўцам. Я асабіста абвінавачваю былога прэзідэнта Кучму ў тым, што ён аддаваў сваім падначаленым загад зрабіць нешта з Георгіем. Мы таксама ведаем пра міністра ўнутраных справаў Краўчанку, якога мы таксама лічым датычным да гэтага забойства. Ён нібыта скончыў жыццё самагубствам напярэдадні таго, як павінен быў прыйсці ў пракуратуру даваць паказанні. Фактычна, улада тады схавала канцы ў ваду. І зразумела, што кожны наступны прэзідэнт не вельмі хоча пераследаваць свайго папярэдніка, боючыся, што наступны прэзідэнт гэтак жа будзе пераследаваць ужо яго. Такая логіка існуе ўнутры уладных элітаў, і ніхто не хоча яе парушаць. Але гэта вялікая праблема, таму што непакаранае зло нараджае новае зло. І калі вы пытаецеся пра смерць Паўла Шарамета, я перакананая, калі б рэальна былі пакараныя усе вінаватыя хаця б у адным забойстве журналіста, я б нават сказала, дзе заўгодна ў свеце, то забойстваў журналістаў было б значна менш. Пра гэта я кажу ўжо больш за 25 гадоў. Вось ведаеце, Павел, ён заўжды казаў, што вельмі бы хацеў сустракаць сваю старасць недзе на лецішчы пад Менскам у атачэнні сваіх унукаў. Я ўпэўнены, што і вялікія планы на жыццё былі ў Георгія. Вось таксама ўпэўнены ў тым, што калі вы зараз бачыце, размаўляеце з маладымі журналістамі, бачыце іх таксама гэтую прагу да жыцця і рызыкі, на якія яны ідуць падчас працы. Вось цікава, што вы ім маглі бы сказаць, а можа і кажаце, ці
варта рызыкаваць у прафесіі, рызыкаваць жыццём, ведаючы, што цябе проста могуць забіць. Ці каштуе праўда, ці вартая праўда вось такіх рызыкаў? Варта, адназначна варта. У той жа час кожны чалавек, кожны журналіст, кожны прадстаўнік прафесіі сам вырашае, на які ўзровень рызыкі ён гатовы пайсці. Я заўсёды сумленна кажу, гэта рызыкоўная прафесія. Вы можаце страціць і здароўе, і жыццё. Але гэта вельмі цікавая, вельмі каштоўная, натхняльная і прынцыпова важная для грамадства прафесія. І кожны робіць уласны выбар. Я бачу сотні украінскіх журналістаў, якія сёння ўжо падчас вайны ідуць на гэтыя рызыкі, працуюць на фронце, робяць расследаванні, працягваюць выконваць сваю працу. Бо без журналістаў грамадства скочваецца ў цемру, у паняверку. Часам менавіта журналісты застаюцца асобамі, якія праліваюць святло на тое, што адбываецца вакол. Літаральна сёння украінскія журналісты зноў аб'ядналіся і супольна абнародавалі расследаванне аднаго з выданняў пра вялікі карупцыйны скандал. Паколькі суд забараніў аднаму медыя публікаваць гэты матэрыял, яго адначасова апублікавалі 6 расследавальніцкіх выданняў. Гэта вельмі важна. Калі журналісты аб'ядноўваюцца, у гэтым сіла. Калі забілі Георгія, журналісты казалі мне, гэта твая асабістая справа. Я адказала, пакуль забойства журналіста будзе толькі асабістай справай аднаго чалавека, вас будуць знішчаць па адным. Трэба аб'ядноўвацца, падтрымліваць адно аднаго. Калі мы будзем разам, нас не знішчаць. Так і сталася. Тады журналісты аб'ядналіся. Пазней ва ўкраіне ўзнік рух стоп-цэнзуры, які ўрэшце прывёў да аранжавай рэвалюцыі. Потым, дзякуючы таму, што журналісты былі актыўнымі, як і грамадзянская супольнасць, ва ўкраіне адбылася рэвалюцыя годнасці. То бок журналісты ёсць і лакмусавымі паперкамі, і рухавікамі развіцця грамадства, развіцця ў дэмакратычным сэнсе. Без журналістаў Украіна сёння была б іншай. Я вельмі хацела б, каб і Беларусь сёння была іншай. Калі б вам было трэба сфармуляваць, скажем так, галоўны урок, які украінскае грамадства і беларускае павінна было б вынесці з жыцця і смерці і Паўла, і Георгія, як бы ён гучаў? Напэўна, галоўны урок у тым, што такія людзі, як Павел і Георгій, калі не сваім жыццём, то сваёй смерцю змяняюць грамадства. Такіх асобаў трэба падтрымліваць. Ніколі нельга складаць рукі. Трэба падтрымліваць тых, хто гатовы рызыкаваць дзеля іншых. Менавіта супольнымі намаганнямі мы можам зрабіць жыццё нашых родных і ўсяго грамадства лепшым. Гэта, напэўна, самае важнае. Абодва гэтыя чалавекі змянілі свае краіны. Нам усім патрэбныя такія людзі. Цяпер мы называем іх зоркамі, але насамрэч гэта святло ў канцы тунэля. Яны даюць нам надзею на развіццё і на жыццё. Ведаеце, я так, неяк прызвычаіўся, амаль кожную размову, якую раблю, завяршаць такім пытаннем, а можа я ў вас нешта не спытаў, і калі гэта так, то можаце выказаць тое, што у вас ёсць на душы і на сэрцы, і скарыстацца магчымасцю і звярнуцца да беларусаў. Што б вы ім хацелі б сказаць, напрыклад? Першае, чаго б мне хацелася, каб і Георгій, і Павел жылі. На жаль, іх ужо няма. Але калі іх ужо няма фізічна, то мы павінны падтрымліваць памяць пра іх. Іхная справа дагэтуль жыве. Пакуль мы захоўваем гэтую памяць, яна трымае нас і вядзе наперад. Беларусам я хачу пажадаць сілы і, напэўна, і, напэўна, адвагі. Я не ведаю, што яшчэ сёння можна зрабіць у Беларусі, але вельмі хачу аднаго цудоўнага дня прыехаць у Менск, пабачыць гэты выдатны горад, у якім я ніколі не была. Я знаёмая з вельмі многімі беларускімі актывістамі і шчыра спадзяюся, што калі-небудзь вы вернеце сабе тую краіну, якую былі вымушаныя пакінуць. Гэта была выбітная журналістка Міраслава Ангадзе. Вялікі вам дзякуй. Дякую вам також.
А цяпер шалёная футбольная ноч, якая не мінулых беларусаў. Фінал чэмпіянату свету сабраў на стадыёне «Дынамо» ў Менску рэкордныя 23 тысячы заўзятараў. Не сапсаваў настрою нават позні час заканчэння матчу. Метро закрылася, а чэргі на таксі даходзілі да 400 чалавек. Што праўда, мне сапсаваў настрой гэты велізарны расійскі сцяг, абсалютна ганебны і недарэчны. Пра тое, як у розных кутках нашай краіны глядзелі галоўны матч чатырохгоддзя, глядзім без каментара. І нарэшце пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыя. Ну і пачнем з Гомля, дзе мясцовы палацава-паркавы ансамбль трапіў у цэнтр увагі месцічаў праз нездавальняльны стан лебядзінай сажалкі. У соседках пішуць, што гэткую занядбаную зону адпачынку не была ніколі раней. На апублікаваных у сеціве кадрах відаць, што вада ў гістарычным вадаёме густа зарасла, пазелянела і набыла спецыфічны пах. А больш за месяц знакамітая сажалка нагадвае балота, а унікальныя птушкі вымушаныя плаваць сярод суцэльнай твані. Экалагічная праблема толькі частка крызісу. У крытычным стане пешаходны мост 19 стагоддзя пад сажалкаю. Чыноўнікі прызналі аб'ект аварыйным яшчэ мінулую восенню і планавалі адрамантаваць яго да вясны гэтага года. Аднак рамонт нават не пачаўся. Ажно 4 запар тэндары для выбару падрадчыка праваліліся. Ахвотных выконваць работы не знайшлося. Тым часам ёсць праблемы з захаваннем спадчыны і на Берасцейшчыне. У вёсцы Лунін Лунінецкага раёну пад пагрозаю знішэння апынулася унікальнае дарожнае пакрыццё, гістарычная брукаванка «Трылінка». Яшчэ ў траўні мясцовыя жыхары зафіксавалі падрыхтоўку да дарожных работаў проста паверх яе. Афіцыйных справаздачаў пра вынікі рамонту дасюль няма, таму актывісты асцерагаюцца найгоршага. Аўтэнтычная шасцігранная базальтавая пліты, што праляжалі амаль 100 гадоў, маглі проста закачаць у асфальт і знішчыць каштоўны прыклад інжынернай спадчыны заходняй Беларусі. І гэта не адзінкавы выпадак у рэгіёне. Падобная сітуацыя разгортваецца і ў сядзібе князёў Пузынаў у Каменецкім раёне. Мясцовыя ўлады шукаюць экспертаў, каб абгрунтаваць немагчымасць аднаўлення і выключыць з дзяржаўнага спісу гістарычна-культурных каштоўнасцяў старадаўнюю брукаванку. Ну а пакуль на Берасцейшчыне унікальную брукаванку спрабуюць закачаць у асфальт у Маладзечынскім раёне, сучасныя дарожныя тэхналогіі выклікалі непаразуменне сярод аўтамабілістаў. Кіроўцы там скардзяцца на наступствы рамонту трасы Р-58 каля Радашковічаў. Паводле відавочцаў, палатно папросту паліваюць бітумам і зверху засыпаюць дробным жвірам. Пры гэтым на ўчастку не выставілі ані папераджальных знакаў, ані светлафораў. У выніку дзясяткі аўтамабіляў атрымалі пашкоджанні. Незамацаваныя камяні ляцяць з-пад колаў сустрэчнага транспарту, разбіваючы лабавыя шыбы і псуючы фарбу. Больш за тое, востры жвір збіваецца ў тармазныя механізмы, выклікаючы моцны скрыгат падчас руху і ствараючы аварыйныя сітуацыі. Афіцыйных каментароў ад Міністэрства транспарту ці Дзяржаўтаінспекцыі адносна татальнага ігнаравання бяспекі не паступала.
Ну і напрыканцы нам застаецца падсумаваць наше апытанне. Уласна пытанне гучала, чым арабскі свет можа быць цікавы Беларусі. Нагадаю, адказ нашага эксперта Евгена Красуліна. Гаворка найперш пра тое, што цікава Расіі. Ну а з нашых варыянтаў, што там шмат грошай, там шмат нафты, там шмат дэмакраты і ўвогуле арабскі свет не цікавы. На першым месцы 53% атрымаў адказ «Там шмат грошай». Дарэчы, за гэты адказ прагаласаваў і я. Дзякуй, спадарства, за тое, што былі з намі і у тым ліку галасавалі ў апытанні. И завершаем на гэтым наш эфир. Дякуем за актыўнасць под нашай трансляцыяй. У Ютубе для вас працавалі мой калега Валерый Руселік. Мой выдатны калега Віталь Бабін. Дзякуй, Віталій, дзякуй, спадарству. Да сустрэчы ў наступных эфірах. Пакуль.